Польшча не збіраецца аднаўляць рух на мяжы з Беларусю, прыпынены з нагоды вучэнняў «Захад-2025». Каб вырашыць мігранцкі крызіс на мяжы з Беларусю, Варшава спрабуе націснуць на Менск пры дапамозе Кітаю. Ці ўдасца прымусіць Лукашенко адступіць? Гэта адна з тэмаў сённяшняга нашага эфіру. Таксама мы пагаворым пра чарговае памілванне Лукашэнкам палітвязняў, так званае свята народнага адзінства 17 верасня і будучыню беларускіх кніг у эру, калі людзі чытаюць менш і менш. Мяне завуць Дмітрий Гурневіч, гэта «Пік свабоды». Наш госць сёння – гэта палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк» Александр Класкоўскі. Вітаю, спадар Александр. Добрый день. Спадар Александр, давайте пачнем з памілвання. Лукашенко вось пасля падзей 20-го года пачаў нарэшце выпускаць трошки большымі групамі, чым раней палітычных вязняў. Віп-персоны там ёсць. Чаму, на вашу думку, вот ён менавіта зараз на гэта ўсё пайшоў і дагэтуль былі розныя прапановы з розных краін, ён на это не рэагаваў? Я мяркую, што тут шэраг чыннікаў дзейнічае, пачынаючы ад эканамічных, таму што санкцыі ўсё ж падціскаюць і не толькі Беларусь, але і Расію. Падтачылі яе эканоміку, там ужо рэцэсія пачалася і, адпаведна, ўсё цяжэй збываць тавары на тамтэйшым рынку. Лукашенко гэта і публічна прагаворваў і казаў у прыватнасці пра канкурэнцыю з кітайскімі таварамі. Сапраўды, Кітай робіць ужо цяпер і болей якасна, і танней многія рэчы. Так што вось гэта праблема вялікая. Плюс, калі так ці іначай будзе нейкае замірэнне, скончыцца вось гэта вайна ва ўкраіне, то будзе пэўная канверсія ў Расіі. Цяпер жа шмат замоваў менавіта тамтэйшы ВПК робіць, і туды са свістам ідзе тое, што раней не знаходзіла збыту, напрыклад, вось гэтыя мікрасхемы, якія вырабляе мінскі інтэграл, ну і іншыя розныя тавары. Так што эканоміка гэта адзін чыннік. Ну, тут яшчэ можна дадаваць, што і калій той самы, які раней даваў прыбытак, цяпер даводзіцца з вялікай зніжкай у Кітай прадаваць, і лагістыка дарагая, гэта трэба праз усю Расію гнаць вагонамі, гэтыя ўгнаенні, і шмат чаго іншага. Карацей, эканоміка гэта адзін палец загінаем, другі палец палітыка. Ну, ўсё ж такі Лукашенко вось здушыў гэтыя пратэсты, прайшоў нейкі час, ён задаволіўся тым, што зацэментаваў сітуацыю, але ж быць нерукапаціскальным таксама не вельмі утульна. Так, ён можа там злётаць у Пекін, на парадзе пастаяць, ну, але ж там кампанія такая спецыфічная, ўсё ж такі хочацца, каб і на захадзе яго прызнавалі за валадара краіны. Таму я думаю, што вось гэты чыннік таксама працуе, прычым заўважым, што Лукашенко пачаў падхвальваць Трампа яшчэ да ягонай электаральнай перамогі. Відаць, яму запала тое, што падчас першай кадэнцыі Трампа ягоныя эмісары прыляталі ў Мінск, Джон Болтон у прыватнасці, тады Майк Пампео былі тут, высокага ўзроўню, такія высокага палёту птушкі, і нават тады, паколькі з Расіяй была чарговая нафтавая вайна, то амерыканцы нават да гэтых вось пратэстаў 20-го года пару танкераў з нафтай паспелі прыгнаць. І вось гэта магчымасць разгойдаць геапалітычныя арэлі Лукашенко гэта трымае ў галаве. Цяпер, канешне, прывязка да Масквы значна большая, але разам з тым, ну, у гэтым адным акопе з Пуціным Лукашенку няўтульна, ён хоча, канешне, перакінуцца на захад ён не можа, але тым не меней ён можа трошки дыстанцыявацца ў пэўных пытаннях ад Масквы. Так што я думаю, вось такі шэраг чыннікаў, які спрацаваў. Думаеце, Масква на гэта дазваляе, што гэта не дамоўлена загадзя з Пуціным і робіцца з дазволу, напрыклад, Масквы? Ну, конечно, яны кансультуюцца там, калі на Валааме, нібыта моляцца і гэтак далей, хоць насамрэч, я думаю, яны найперш грэшныя ўсялякія справы зямныя там пераціраюць. І, конечно, Лукашенко ўзгадняе пакуль што яму прасцей, таму што Пуцін жа яшчэ канчаткова не пасварыўся з Трампам, хоць ён і цягне рэзіну, і відавочна, што ён толькі адгаворкамі корміць Трампа, і той ужо пачынае раздражняцца, ну, але
але яшчэ пакуль там гаршкі ўсе не пабітыя, то Лукашенко можа казаць, што ну Володя, ты ж з Трампам вядзеш перамовы, дык а чаму мне нельга? Ну і потым глядзіце, Лукашенко, ён жа сябе прадаў як такога медыятара. Амерыканцам ён кажа, што я, маўляў, добра ведаю душу Пуціна, ягоны менталітэт, і таму гэта нават у заходніх медыях адлюстроўвалася, калі там у артыкулах тлумачылі, чаму амерыканцы зачасцілі да Лукашэнкі, што вось нібыта ён ведае, як знайсці ключык ад душы Пуціна. Так ці не, але я думаю, амерыканцам ён адно гаворыць і, магчыма, злівае там пэўныя сакрэты крамлёўскія, а Пуціну, наадварот, ён дакладвае ў дэталях пра амерыканцаў і выглядае таксама нейкім у ягоных вачах інфарматарам. Так што гэта, у гэтым увесь Лукашенко, і нашым, і вашым. Вернемся, давайте еще до тэмы палітвязняў. Дагэтуль дакладна невядомае месца, дзе знаходзіцца палітык Мікола Статкевіч, які адмовіўся пакідаць Беларусь. І, у прынцыпе, на тэму Статкевіча выказаўся нават Лукашенко наконт прымусовага выкідання, высылкі. Давайте паслухаем гэтую цытату і вяртаемся ў студыю. Ну, даже вот этого Статкевича. Ну, говорю, человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет, не дай бог в тюрьме. Ну, зачем это надо? Ну, он хочет быть лидером. Туда зашел, вроде на нейтральную или куда полосу перешел, к литовцам. Ребята спросили, ты в Беларусь хочешь? Ты в тюрьму? Пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек, гражданин, вернее, наш. Забрали его в Беларусь. Зачем обижать? Но если он хочет лидером быть по сжиганию автомобилей и домов милиции, ну то пускай там находится. Если он хочет свою старость как-то оформить и по-человечески прожить ее, ну хотя бы как Поздняк, тот уже вразумило ему, что санкции это не против Лукашенко, это против народа. Но если ты хочешь по-человечески, ну хватит, уже повоевал. Это другая история. Я чуў меркаванне, што Статкевіч сваім учынкам зламаў пляны Лукашэнкі усіх ціха вывесці з Беларусі. Ці бачыце вы у гэтых словах, прынамсі, Лукашэнкі пазіцыю чалавека прайграўшага, которага сістэму Статкевіч здолеў зламаць? Ці гэта пра іншае? Ва ўсякім разе відавочна, што свярбіць Лукашэнку гэтая тэма. Наколькі я зразумеў, у лоб жа не задавалі пытання, наўрад ці гэтыя прыдворныя адважыліся б на такое. Ён сам, відаць, на сваю ініцыятыву пачаў распавядаць вось гэты сюжэт. Гэта значыць, яму стварае гэта сітуацыя пэўны дыскамфорт. І тут некалькі, зноў жа, аспектаў я б мог вылучыць. Ну, па-першае, дыктатар не цярпіць, калі нехта кідае яму такі выклік, хай сабе і сімвалічны. Усе павінны шчоўкаць абцасамі, усе павінны паўсці да яго на каленях, пісаць памілоўкі гэтыя, чаму ж вось выкручваюць рукі там спецслужбісты ў гэтых калоніях. Я думаю, што Статкевіч, па-першае, не пісаў нічога такога, ведаючы ягоны характар, ды і каб нейкая была папера ад яго, дык ужо прапагандысты б яе паказалі. Ну і плюс вось гэты нечаканы ўчынак, то бок вось гэта такая прыгожая карцінка, калі вялікая угода рэалізуецца паміж Лукашэнкам і Трампам, і ўсё ідзе тіп-топ, як па масле, і раптам вось гэты выклік. Натуральна, што нават калі б Статкевіча не забралі ў турму, ўсё адно ў Беларусі ў сённяшніх умовах узняць там нейкае паўстанне, вывесці народ на вуліцу, гэта нерэальна. Ну, але Лукашенко, канешне, не можа пакінуць на волі, бо тады вось атрымаецца, што Статкевіч ягоную гульню сапраўды зламаў, што ён застаўся вольным чалавекам у Беларусі. І таму вось гэтая дробязнасць, помслівасць і фобіі рэжыму спрацавалі на то, што найхутчэй, што, як вось мяркуюць
працуюць, ён зноў апынуўся ў гэтай калоніі ў глыбокім. Ну і плюс яшчэ адзін аспект я б адзначыў, усё ж такі, напэўна, амерыканцы так ці іначай паставілі ці паставяць пытанне перад Лукашэнкам наконт вось гэтага кейса Статкевіча, бо і Ціхановская звярталася, і іншыя апелявалі да Вашынгтона ў гэтым пытанні. Ну і гэта давядзецца Лукашэнку неяк тлумачыць усю гэтую сітуацыю. Не факт, што угода сарвецца, но але гэта дадатковыя непрыемнасці. Таму гэта нейкая прыкрасць хутчэй у яго, я думаю. Дарэчы, пакуль яшчэ до конца невядома, ці ён сапраўды знаходзіцца ў глыбокім. Это адна з версій. Жонка не можа пацвердзіць. Яна напісала заяву ў міліцыю пра знікненне чалавека, хаця міліцыянты сказалі, прыязджайце, самі яго шукайце. Але вось глядзіце, Александр, я таксама сустракаў нямала і крытыкі ў бок гэтага ўчынку Мікалая Статкевіча. З аднаго боку, так, ён застаўся ў Беларусі разам са сваім народам, так як ён паспеў сказаць это сваім паплечнікам перадаць. А з іншага боку, ён абраў як бы заставацца ў няволі за кратамі, хаця мог выехаць за мяжу і быць там больш карысным, будзем шчырымі, коэфіцыент карыснага дзеяння нават за мяжой ад палітыка, ну, бадай, все ж таки ён большы, чым у калоніі ў Беларусі. Ці все ж таки вы бачыце тут некі, я не ведаю, палітычны профіт ці сапраўды ўздзеянне, нават калі Мікалай Статкевіч знаходзіцца ў вязніцы? Гэта асабісты выбар, я б так сказаў. Канешне, для большасці людзей, нават за мяжой, у не самых такіх спрыяльных умовах, гэта значна лепей, чым сёрбаць гэту баланду там поліўку нішчымную ў калоніі, калі кожны вертухай здзекуецца з цябе. Гэта безумоўна. Але мы бачым, што розныя гісторыі, розныя меркаванні нават сярод саміх у двукосцях памілаваных гэтых людзей. Мы чулі у прыватнасці, што вось Наталья Дуліна з шэрагу нейкіх трыбун ужо і ў інтэрв'ю заявіла, што яна палічыла за лепшае застацца ў Беларусі, бо там у яе дом, там у яе сям'я, маці. Ну і даседзець там заставалася, здаецца, некалькі месяцаў. Тое ж самае журналістка Ларыса Шчыракова сказала. І, напэўна, у іншых падобныя настроі ёсць. Таму тут кожны чалавек вырашае па-свойму. Што тычыцца Статкевіча, ну, на жаль, мы не можам пачуць ягонае менавіта меркаванне, як бы ён гэта артыкуляваў. Але вось я спрабую сітуацыю ацаніць з ягонага гледзішча. Лукашенко ў такой форме, канешне, зневажальнай, сказаў, што ўжо стары, зняможаны, хутка памрэ. Я думаю, што Статкевіч таксама ён жа ўлічвае, што ўжо вялікую частку жыцця пражыў, сталыя гады, і рэшту свайго веку дажываць недзе на чужыне, в эміграцыі, ну, каб яму там праз нейкія данаты збіралі на вопратку, збіралі на харчаванне. Для яго, напэўна, гэта прыніжальна. Тут трэба ўлічыць, што гэта чалавек пасіянарнага характару. Такіх людзей многія чаму не могуць зразумець, таму што такіх людзей лічаныя працэнты ці нават долі працэнтаў у любым грамадстве. У іх свае параметры, у іх свой стан душы, у іх сваё разумення гонару, і для Статкевіча, я думаю, апынуцца в эміграцыі, ну, гэта ганебны варыянт, тым болей, што у яго слава менавіта вулічнага байца. Ён не любіў нейкіх пасядзелак гэтых апазіцыйных, а выводзіў людзей на вуліцу. За мяжой я з цяжкасцю уяўляю, што ён бы пайшоў, напрыклад, балатавацца ў каардынацыйную раду, і там у гэтых міжсабойчыках бы свой імпэт выяўляў. Гэта чалавек барацьбы, чалавек дзеяння, чалавек гонару, афіцэр, падпалкоўнік. Я думаю, што вось гэты комплекс ягоных рысаў характару ў гэтай сітуацыі і спрацаваў. Гэта выбар, і з майго гледзішча гэта гераічны выбар. Гэта не заўжды героі, таму і героі, што яны адкідаюць нешта рацыянальнае, узнімаюцца да вышынь духу. Дарэчы, такое вызваленне і прымусовы выезд за мяжу, уже як мы раней гаварылі пра яны супярэчаць нават дзейснаму лукашэнкаўскаму заканадаўству. Пра гэта вот нам у інтэрв'ю сказала і былая беларуская адвакатка Наталья Мацкевіч. Яна выказалася ў інтэрв'ю нам пра тое, ці могуць Статкевіча у прынцыпе па законе вярнуць назад у калонію. Давайте паслухаем, што яна сказала, і вяртаемся.
Я бы, ну, скажем так, очень удивилась, если бы действительно оказалось правдой, что Николай Статкевич возвращен в тюрьму. Потому что, ну, как его тюрьма примет, если у них есть документы об освобождении его? То есть у них нет правовых оснований его туда вернуть. Ну, при нормальной ситуации. Я бы не удивилась, если бы мы его, например, обнаружили в каком-нибудь Аштанском ИВС, да, под административным арестом. Мы могли приписать административное правонарушение. Это было бы больше похоже, скажем так, на телодвижение в сторону его, либо все-таки уговорить его выехать, либо им тогда нужно возвращать его домой под превентивный надзор, как это делается после помилования. И вот к этому я точно препятствий никаких не вижу. Гэта была беларуская юрыстка Наталья Мацкевич. Я таксама нагадаю, што жонцы Міколы Статкевіча Марыне Адамович паведамілі пра тое, што на працягу 15 дзён або пасля 15 дзён зможа даведацца пра тое, дзе знаходзіцца яе муж. Гаспадар Александр, на вашу думку, ці павінны вось тыя людзі, которые дапамагаюць у гэтым вызваленні, ну гэта амерыканскі бок, гэта адміністрацыя Дональда Трампа, настойваць на тым, каб людзі вызвалены заставаліся ў Беларусі? Спачатку вось пару слоў пра гэты каментар адвакаткі. Ну, сапраўды, з гледзяшча закону яна ўсё расклала па палічках, але ж вядома, што крылатая ў двукосці фраза Лукашэнкі прагучала ў свой час, што «іногда не да законов». Таму знайсці нейкі артыкул, прышыць, каб зноў заканапаціць у турму, гэта справа тэхнікі для так званай гэтай беларускай лукашэнкаўскай, дакладней, феміды. Але вось гэта версія цікавая, што прагучала ў яе вуснах. Ведаеце, можа і сапраўды Лукашенко, калі ён чакае нейкіх на гэты конт перамоваў з амерыканцамі, то, магчыма, яго недзе вось у прамежкавым, так бы мовіць, стане затрымалі сапраўды дзе-небудзь у пастарунку міліцэйскім, трымаюць нейкі час. Магчыма, Лукашенко яшчэ ўзважвае і будзе глядзець, наколькі Вашынгтон сапраўды будзе ў гэтым пытанні яго прысянгаваць. Тут у мяне, на жаль, ёсць сумневы, таму што, па-першае, відавочна, што былі нейкія параметры сделки, і, відаць, амерыканскі бок згадзіўся з тым, што вось людзей вывозяць. Карацей, справа Лукашэнкі там падпісаць нейкую паперу аб памілаванні, і каб людзі ў масках давезлі да мяжы. Ён гэту сваю частку дамовы нібыта выканаў. Тое, што непрадказальна пачаў паводзіць сябе, ну, непрадказальна з гледзяшча і Лукашэнкі, я думаю, ён такога не чакаў, бо, глядзіце, там же ўсё прадугледзелі, нават з аўтобуса, там відавочцы казалі, што Статкевіч патрабаваў адчыніць спачатку дзверы, але потым высадзіў проста нагой. Ну, не кожны дадумаецца, не кожны на гэта здольны, таму, відаць, Лукашенко там і кадыбісты, якія складалі гэтыя спісы, яны нават ведаючы характар Статкевіча, думалі, што а куды ён падзенецца з гэтага аўтобуса? Запакавалі вось і на літоўскі бок выпіхнем, ды і ўсё. Таму гэта была такая неспадзяванка, я думаю, і для Лукашэнкі, і для амерыканцаў, магчыма. Ім жа лепей, калі ўсё гладка праходзіць, ім лепей адрапартаваць там у адміністрацыю, каб Трамп быў задаволены, што ўсё ідзе як па масле. А тут вось і цярэбіць Ціхановская, цярэбяць там нейкія другія іншыя дзеячы грамадскія і палітычныя, і трэба неяк рэагаваць. Аднак я дапускаю, што гэта можа быць нейкая фармальная рэакцыя, таму што ну, Трамп, ён далёкі, скажам шчыра, ад пытанняў правоў чалавека. Яму важна, каб хутчэй чыста тэхнічна скончыўся гэты працэс, там 1300 ці колькі, ён уже і болей называе вязняў, каб яны былі так ці іначай выпушчаны з турмаў лукашэнкавых, каб ён мог забамбіць прыгожы твіт і, акрамя ўсё іншае, што для яго надзвычай важна, падвысіць свае шансы на атрыманне Нобелеўскай прэміі міру. Таму я думаю, што і для амерыканскага боку вось гэты ўчынак Статкевіча можа падавацца такой нейкай, ну, незразумелай, недарэчнай для іх сітуацыі, інцыдэнтам такім неспадзяваным.
Так что я б хотел, конечно, каб яны уписаліся за Статкевича, и не только за яго, бо трэба ставить пытанне, каб и іншыя, калі будуць, а я спадзяюся, будуць працягвацца гэтыя вызваленні, каб людзі таксама мелі магчымасць выбіраць, ці заставацца ў Беларусі, ці выязджаць за мяжу. Ну, але ці будуць яны ў гэтым плане надта націскаць, тут у мяне вялікай упэўненасці няма. І, дарэчы, на гэтую тэму вось яшчэ адзін хацеў бы я падкрэсліць момант. Людзі, якія выходзяць, асабліва хто быў доўга ў рэжыме інкамунікада, а там усе ў пэўнай ступені ж пазбаўлены нармальнай інфармацыі. Там яны, калі нават уключаюць тэлевізор, дык яны толькі азаронка бачаць, там мукавозчыка і таму падобных. Так што яны проста, многія, напэўна, не ведаюць, якая сітуацыя ў Беларусі. Яны не ведаюць, якое пекла ствараюць многім былым палітвязням, што праз нейкі час усё адно яны кідаюць надзею неяк ціха абжыцца ў Беларусі і мусяць эвакуявацца, з'язджаць. Таму і гэты момант варта ўчытваць, таму што вось улічваць, таму што цяпер я гляджу ў некаторых інтэрв'ю гучаць такія рэзкія крытычныя ноткі, на што нас вывезлі. Магчыма, людзі не асэнсоўваюць да канца, што калі б яны засталіся ў Беларусі, то вельмі вялікая была рызыка зноў трапіць за краты. Таму што рэжым не дае вольна жыць вось гэтым людзям, ён працягвае ім помсціць. Адным, дарэчы, з апошніх, хто бачыў Мікалая Статкевіча перад яго знікненнем з мяжы, стаў Сяргей Спарыш. Гэта ягоны паплечнік, таксама вызвалены і высланы з Беларуси палітвязень. Вось што ён сказаў. Мне удалось пересечься с Николаем Статкевичем, когда нас привезли в тюрьму КГБ. Он был в неплохом состоянии, если говорить о его состоянии моральном. Он был в лучшем состоянии, чем в 2020 году, потому что тогда на нем был огромный груз ответственности и была неопределенность, как себя покажут белорусы. В 2025 году он доволен тем, как повели себя белорусы, и он сказал, что белорусская нация уже существует, но пока у нее нет государства. Мы в таком же положении, в каком были евреи до 1948 года. Вот. И теперь у нас осталась только половина задачи. Имеющаяся нация должна получить свое государство национальное. Он еще просил передать, что, к сожалению, в 2020 году, если бы у нас получилось освободить Беларусь, то не было бы войны. Вот. И он расценивает ситуацию как, кроме прочего, большой провал дипломатии и спецслужб демократических стран. Самая главная проблема – это то, что политзаключенные смешаны с уголовниками. Об этом еще говорил и Достоевский, и потом многие говорили, и Солженицын, Шаламовым. Дело в том, что когда ты находишься в камере или в комнате, в которой, допустим, 5 убийц, и один из этих убийц задушил маму подушкой за то, что она не дала ему денег на похмел. Вот в такой компании человеку нормальному находиться очень тяжело, очень трудно. И после какого-то времени у очень многих начинает не то чтобы съезжать крыша, но им становится очень некомфортно. Нельзя подменять освобождение Беларуси освобождением какого-то количества политзаключенных, тем более в ситуации, когда все время появляются новые. То есть маятник репрессий, он продолжает раскачиваться, сажают новых, абсолютно ни за что в основном. Очень редко сажают людей, которые действительно являются какими-то политическими активистами. В основном сажают людей за какой-то комментарий или просто человек проходил мимо и его решили посадить. Таких политических заключенных еще посадят 10 тысяч, 100 тысяч, хоть миллион, и Лукашенко будет ими торговаться, типа снимайте санкции или давайте мне деньги, как ГДР в свое время поступало, будем продавать вам политзаключенных. Офигенный товар. Нет, это неправильно. От Сергій Спарыш цікаву тему закранув, і про яе шмат гаворыць, якби вызваляюць адных, але ўдвая больш часам садзяць або прынамсі абвяшчаюць палітвязнямі. Чаму, на вашу думку, гэты працэс, як-то не ведаю, спыніць не могуць у Беларусі, калі не разумеюць, што гэта чарговыя людзі на чарговыя перамовы, магчыма, на чарговыя санкцыі нават? Я думаю, что пакуль што рубам тыя ж амерыканцы не ставілі пытання перад Лукашэнкам, і, канешне, важна было б гэта паставіць. Гэта не азначае, што варта спыніць гэты працэс вызвалення, таму што, як мы ўжо з вамі абмяркоўвалі, лепей нават на чужыне, за мяжой, але дыхаць свабодным паветрам, чым дыхаць турэмным паветрам. Так што гэта ў кожным разе працэс станоўчы, працэс важны, і многія рады, мы казалі пра тых, хто хацеў бы застацца ў Беларусі, але многія адчуваюць шчасце, прыліў новай энергіі ад таго, што яны апынуліся на волі, зноў могуць дзейнічаць, зноў могуць адчуваць сябе
людьми. Так что тут трэба аддаць належнае амерыканцам у кожным разе. І я думаю, што ў іх ёсць нейкія вагары, ёсць магчымасці, ёсць інструменты для таго, каб прыціснуць Лукашэнку ў гэтым плане. Магчыма, мы ж не ўсё ведаем пра закулісную частку іх перамоваў, магчыма, гэта на нейкай стадыі будзе пастаўлена пытанне. І глядзіце, у амерыканцаў чаму я кажу пра пэўныя інструменты, таму што гэта не зусім дакладна, калі кажуць, што знялі санкцыі з Белавія, іх прыпынілі. Там ёсць гэты вось механізм генеральных ліцэнзій, калі на пэўны перыяд, там на паўгода, на паўгод прыпыняюцца тыя ці іншыя абмежавальныя захады. Так і ў гэтым выпадку. І гэта хутчэй сімвалічны крок з боку Амерыкі. У любы момант могуць скасаваць, адклікаць гэтую ліцэнзію, і тады ўсё будзе па-ранейшаму. Вось гэта адзінае, што можа, я думаю, уздзейнічаць на Лукашэнку і неяк ягоныя вось гэтыя рэпрэсіўныя інстынкты стрымліваць. І мы памятаем, што у ранейшыя часы, вось са Статкевічам гэта ўжо дэжавю. Я добра памятаю 2015 год, калі у жніўні Статкевіча выпусцілі, ён прыехаў у Мінск, тады сотні людзей яго сустракалі, тады яшчэ можна было гэта публічна рабіць у Беларусі. Цяпер бы усіх, канешне, у каталажку адразу, калі б зладзілі несанкцыянаванае мерапрыемства. Дык вось тады Статкевіч быў апошнім на той момант палітвязням, прызнаным палітвязням. І пасля гэтага некалькі гадоў была так званая адліга, мяккая беларусізацыя, перыяд, калі раслі як грыбы недзяржаўныя арганізацыі, развіваліся вось гэтыя структуры грамадзянскай супольнасці, то бок гэта быў вельмі спрыяльны перыяд. Ну, Лукашенко, канешне, ўсё адно гэтыя хапальныя інстынкты сістэмы працавалі, калі пачаліся так званыя дармаедскія пратэсты, там хапалі людзей, але звычайна на суткі толькі саджалі. І Статкевіч жа тады вадзіў людзей, яго, наколькі я памятаю, не арыштоўвалі. Вось. Была там справа Белага легіёна, калі пахапалі хлопцаў, ім шылі экстрэмізм, але ў выніку выпусцілі, нават не прад'явіўшы абвінавачванні. То бок збольшага Лукашенко прытрымліваўся гэтых правілаў гульні, таму што тады Еўразвяз таксама прыпыніў свае санкцыі у студзені ці ў лютым 16 года. Так што до 20 года вось быў такі перыяд, калі рэжым стараўся, ну, канешне, тактыка дробнага фолу, яна нікуды не падзелася, яны тады такім чынам дробныя нейкія пакасці рабілі, але па вялікім рахунку ўсё ж такі на вялікія тэрміны людзей не садзілі. Цяпер, канешне, іншая сітуацыя, таму што 20 год ён нанёс вялікую траўму псіхалагічную Лукашэнку, ён цяпер не ўяўляе, як без страху, без дручкоў, без працы вось гэтага канвееру рэпрэсій утрымаць уладу. І я тут невялікіх ілюзій не маю, канешне, белым ды пухнатым ён не стане, але ў некалькі разоў ва ўсякім разе зменшыць маштаб рэпрэсій, трошкі знізіць гэты ўзровень страху ў грамадстве, гэта было б таксама ўжо нейкім станоўчым зрухам. І я думаю, што вось пэўнымі такімі моркаўкамі, а ў другой руцэ трымаючы пугу, амерыканцы маглі б яго да гэтага змусіць. Ну і тут варта адзначыць, што Еўропа пакуль што не сказала свайго слова. Яна назірае, чым гэты, так бы мовіць, трампаўскі эксперымент скончыцца. Хаця, калі б была каардынацыя, на жаль, Трамп цяпер фактычна разбурае гэтае трансатлантычнае адзінства. Гэта кепскі момант. Калі б была каардынацыя, у тым ліку і ў палітыцы ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, то можна было б болей эфектыўна гэты інструментарый ужываць, таму што якраз наймацнейшыя санкцыі ў Еўропы. І, на мой погляд, іх не трэба глядзець на іх як на нейкі фетыш, а выкарыстоўваць гэты інструмент таксама гнутка. Вось як паказваюць прыклад у гэтым амерыканцы. Тым часам вызваленыя палітвязні расказваюць вельмі драматычныя гісторыі пра той час, які яны праводзяць у вязніцы. Вось, напрыклад, раю вам пачытаць, вы зараз бачыце скрын з нашага сайта, гутарку з Іллём Дубскім, хлопцам, якога ў калёні прымусілі жыўцом зрэзаць на сабе татуяванне з пагоняй. Фота Іллі з рубцом на плячэ вляцела ўжо сеціва. 5 гадоў таму на гэтым месцы была пагоня.
Таксама захвочваю вас паглядзець відэаінтэрв'ю з Міколам Дзядком, блогерам, журналістам, актывістам анархісцкага руху. Яго затрымалі 11 лістапада 2020 года байцы губазікі МУС. У загарадным доме прысудзілі 5 гадоў турмы. Вось невялічкі ўрывак з гэтага інтэрв'ю, і мы вяртаемся ў студыю з Федором Александром. Ну, ўсё было складана па-свойму. Усё было складана, ідзе ўздзеянне на розныя аспекты псіхікі альбо на фізічны стан. Ну, я па сваім досведзе даведаўся, што псіхалагічныя катаванні яны больш жорсткія, больш небяспечныя, чым фізічныя. Таму што фізічныя, ну, цябе рана зажыве, сіняк сайдзе, шышка таксама разгладзіцца на галаве, а псіхалагічныя траўмы застаюцца з чалавекам на ўсё жыццё. Яны іх толькі можна прапрацаваць, ну і хіба крыху зменшыць іхні шкодны эфект. Ну, мусіць, адным з найсложнейшых эпізодаў было, калі пасадзілі з боку мяне дзвюх асобаў, як іх называюць афіцыйных паперах, нізкага сацыяльнага статуса, і даваў ім аператыўнік цыгареты, каб яны не давалі мне спаць, і ўдзень і ўначы абражалі, раўлі так, што я не мог ні чытаць, ні пісаць, нічога рабіць. Лупілі шлёмкамі па, ну, это міскі алюмініевыя, па батарэі, па сценам, абражалі, мы там цябе то, мы цябе это. Дзень у дзень, па некалькі гадзін, адзін стоміцца, другі пачынае, між сабой размаўлялі гучна, каб я слышаў, што яны там будуць са мной рабіць. Маты, абразы штодзень на працягу 4 месяцаў. І асабліва ўначы, ну, імкнуліся не даваць спаць. Ну, такая практыка прысутнічае на гарадзенскай крытай. Цалкам гутарку з Міколам Дзядком глядзіце на нашым ютубе «Радыё Свабода». Я ще коротко перед чарговым пытанням да Александра нагадаю, што 16 верасня Лукашенко падпісаў указ аб памілванні яшчэ 25 чалавек, асуджаных у тым ліку за злачынствы так званай экстрэмісцкай накіраванасці. Памілванне нібыта прымеркаванае да афіцыйнага свята Дня народнага адзінства 17 верасня. Сярод памілваных 12 жанчын і 13 мужчын. 19 чалавек ва ўзросце да 40 гадоў. У многіх з іх ёсць дзеці, а адна асуджаная з'яўляецца шматдзетнай маці. Адзін з памілваных учыніў, гаворыцца, злачынства ў непаўналетнім узросце. Белта піша, што усе яны прызналі віну і раскаяліся ў зробленым, узялі абавязанні весці законапаслухмяны лад жыцця. Александр, скажыце, чаму, на вашу думку, такія групы тых палітвязяў такія невялікія? Спачатку было 38 чалавек, пасля 25. Чаму б, напрыклад, не вызваляць сотню, дзве? Каб пра цябе, па-першае, увесь свет гаварыў як пра гуманіста, а па-другое, каб гэтай апазіцыі, гэтым беглым стварыць такі крызіс, каб яны не маглі прыняць гэтыя сотню людзей. Бо нават бачна, што ў гэтых дзесяткі это даволі складана было прыняць. Ну, тут, напэўна, некалькі меркаванняў ва ўлады. Гуманізм, гэта, канешне, не пра Лукашэнку, гэта зусім у яго разлік. І таму, паколькі ён глядзіць на палітвязняў як на тавар, то яму выгадна дазаваць гэтыя партыі, каб не прадзешавіць, так бы мовіць, не прагадаць у гэтым торгу. Ён жа таксама разумее, што яшчэ Еўропа пакуль не сказала свайго слова і трэба прытрымаць. Плюс імёны гэтых людзей не называюць, я думаю, каб не рабіць лішняга шуму у беларускім грамадстве, каб не выглядала на тое, што вось правадыр прагінаецца нейкім чынам. І так Лукашенко некалькі разоў ужо публічна мусіў тлумачыць свае дзеянні перад сваімі прыхільнікамі, перад сілавікамі, таму што там пэўная такое неўразуменне, напэўна, прысутнічае. Як так? Мы стараліся, сябе не шкадавалі, катуючы іх гэтых вось БЧБшнікаў, а раптам правадыр пачынае займацца такім гнілым нейкім лібералізмам і гуманізмам, а заўтра, можа, пачнуць яшчэ і вінаватых шукаць у гэтых рэпрэсіях. Таму Лукашенко мусіць тлумачыцца. Я думаю, што ў ягоных інтарэсах гэта выклікае, канешне,
такі выбух эмоцый і становіцца сенсацыйнай інфармацыйнай нагодай сярод той публікі, якая знаходзіцца ў палітычнай эміграцыі, ці пра тых праціўнікаў рэжыму, якія ў Беларусі, але адкрыта не могуць выказваць свае меркаванні. А для большасці грамадства, я думаю, гэта праходзіць незаўважана. І Лукашенко зацікаўлены ў тым, каб людзі не пачыналі думаць, што можа тут нейкая перабудова пачынаецца. Спадар Александр, давайте зараз перейдем до іншай тэмы. У нас ще з вами есть 10 хвілін паговорыць, а хацелася б закрануць таксама важную тэму. Кітай не здолеў пераканаць Польшчу адкрыць транзит на мяжы з Беларусю. Не выключана, што Пекін цяпер будзе ціснуць на Александра Лукашенку, дамагаючыся саступак Варшаве. Кітай не здолеў пераканаць Польшчу адкрыць вось гэтую мяжу, которую Польша закрыла у сувязі як бы з афіцыйна з вучэннямі Захад 2025, которые уже скончыліся, але мяжа застаецца зачыненай. Правда, сёння з'явілася інфармацыя з спасылкай на нейкі лагістычны партал. Белсат паведаміў пра тое, што нібыта 20-го могуць адчыніць, але гэта пакуль што абсалютна плётка, чутка, мы не будзем сур'ёзна пра гэта гаварыць. Але вяртаючыся вось да тэмы гэтага Кітаю і сустрэчы Радослава Сікорскага, польскага міністра з кітайскім міністрам замежных справаў Ван І, скажыце, на вашу думку, ці здольны Кітай нейкім чынам паўплываць на Лукашэнку, каб той спыніў гэты мігранцкі крызіс? Я маю на ўвазе гэтых мігрантаў, которые з Блізкага ўсходу, з Афрыкі пераскокваюць праз агароджу на мяжы і ўцякаюць у Польшу далей у развяз. У прынцыпе, канешне, Кітай магутная дзяржава і націснуць ён можа, але ці захоча ён выкручваць рукі Лукашэнку, тут я не ўпэўнены. Гэта ж увогуле сітуацыя такая двухбакова вострая, таму што Польшча таксама пайшла ва-банк у гэтым пытанні, а Польшча мае свае нейкія абавязкі і перад Кітаем, і перад еўразвязаўскімі партнёрамі, таму што гэта транзітная, як і Беларусь, краіна, большасць жа тавараў з Кітая і ідзе там далей і ў Нямецчыну, і іншыя краіны еўрапейскія. Таму ў пэўнай ступені падвялі палякі і сваіх саюзнікаў. Вось, тут няпростая сітуацыя. Таму магчыма, што кітайцы, я думаю, у іх жа такая дыпламатыя, што яны ва ўсходняй манеры вельмі, так ведаеце, пакручастымі фразамі гавораць, стараюцца не ісці на абвастрэнне. Я думаю, што яны мякка маглі паўшчуваць і польскі бок, што і вы падводзіце, давайце між сабой неяк мірыцеся, знаходзьце агульную мову. Таму я не ўпэўнены, што Кітай будзе надта ціснуць. Тым болей, што я вось бачыў паведамленні з некаторых кітайскіх крыніц, што тамтэйшыя фірмы пачынаюць ужо прамацваць іншыя маршруты. У прыватнасці ж, як вядома, большая частка тавараў ідзе з Кітаю ў Еўропу марскім шляхам. Вось на гэты сухапутны маршрут, на чыгуначны маршрут праз Беларусь, здаецца, там па розных звестках ад 2,5 до 4% толькі кітайскага экспарту ў Еўропу ідзе. Ну, гэта таксама значныя, канешне, лічбы абсалютныя, але гэта не катастрофа для Кітая. Там або марскім шляхам пусцяць, або ёсць, прапрацоўваецца і ўжо дзейнічае, наколькі ведаю, маршрут праз Казахстан, там Каспійскае мора, праз Турцыю і гэтак далей. Таму, магчыма, што там жа бізнес, ён аўтаномны дастаткова, ён хутка, гэта як вада, знаходзіць абыходныя шляхі, так і там яны знойдуць іншыя маршруты дастаўкі тавараў у Еўропу. Іншая рэч, што для самога Лукашэнкі гэта сітуацыя, канешне, вельмі дыскамфортная, таму што шмат страчвае беларуская чыгунка, там, здаецца, $500 000 штодзень, іншыя галіны гаспадаркі. Вот давайте, Александр, я вас, пробачьте, пераб'ю на секундочку. Давайте вот наконт пра гэтыя страты зараз паслухаем меркаванне эканамічнага аналітыка выдання «Беларусы і рынок» Андрэя Махоўскага і вернемся з вами яшчэ паговорым пра гэты мігранцкі крызіс. Вот 10 миллиардов, 1,5 миллиарда белорусский экспорт, 9 миллиардов – это объем торговли с Евросоюзом, это один уровень проблем. Следующий уровень проблем – это китайский транзит. Здесь тоже есть подсчеты. Порядка 180-200 миллионов на этом потеряет только белорусская железная дорога. Ну, как бы это для белорусской железной дороги это вообще катастрофически много, на самом деле. Для страны это не катастрофически, ну, опять мы в год считаем, конечно, да. Для страны это не катастрофически много, но как бы это тоже много. Это еще и
разрушает ценность Беларуси для Китая, потому что, ну, на самом деле, с экономической точки зрения, я не знаю, какие там геополитические сложные расчеты есть у Китая по отношению к Беларуси, но с экономической точки зрения у Китая в Беларуси есть только два интереса. Один интерес – это вот транзит железнодорожный, второй интерес – это дешевое калийное удобрение. Вопрос железнодорожного транзита гораздо важнее, чем для Китая, чем калийное удобрение. Ну, потому что калийное удобрение Китай может найти, и там какая-то вот эта экономия. Ну, хорошо иметь экономию, но если ее не будет, ничего страшного. С транзитом это 20 миллиардов, это товаров на 20 миллиардов долларов в год. Ну, то есть там на самом деле, опять надо понимать, что да, в китайской торговле, с Европой, белорусский вот этот транзит, он занимает очень малюсенькую часть. Он занимает всего 4%. То есть, ну, как бы мало, да. Но, понимая масштабы Китая и масштабы китайской торговли, мы получаем 20 миллиардов долларов в год. И это уже как бы много. Это раз. Значит, второе, ну, этот транзит, что везли через Беларусь? Через Беларусь железной дорогой грузы идут быстрее, чем морем, и они дешевле, чем перевозить их морем. Везли те грузы, для которых сроки доставки, да, ну и еще важно, они надежнее доходят. Ну, то есть там морем может быть лаг, там, не знаю, неделя-две, да. Опять же, там пираты, да, еще и на вот это вот еще тоже, да. Вот, поэтому вот китайский транзит – это уже второй уровень. Но там есть еще ведь и третий уровень, про который мы, честно говоря, почти ничего не можем сказать. Это уровень, это то, что называется схемки, которые любят мутить белорусские власти. Вот мы про эти схемки обычно узнаем постфактум, когда схемка уже накрылась, да. Вот как когда в Беларуси вдруг резко белорусы стали покупать там на порядок больше машин, например, да, вот, и там у нас там Минэкономики объясняла такой отложенный спрос, белорусы соскучились по импортным машинам, да, при этом там вот покупки машин выросли в десятки раз, да, и потом мы понимаем, что все эти машины просто из Европы шли в Россию, да, и их там перепродавались. Вот эти схемки, они по-прежнему действуют и сейчас. И вот какой удар это, ну, и вот закрытие границы, оно нанесет удар по этим схемкам, вот, которые они любят мутить. Ну, это удар не только по стране, это удар еще и по личному кошельку Лукашенко, что, ну, как бы особенно неприятно. Гэта быў Андрэй Махоўскі, эканамічны аглядальнік выдання «Беларусы і рынок». Скажите, спадар Александр, вось калі улічыць усе гэтыя страты, а это абсолютно аб'ектыўныя лічбы, і Лукашенко нічога не робіць пакуль што, прынамсі публічна дзеля таго, каб неяк зміналізаваць гэтыя страты, то хто насамрэч здольны ў свеце неяк паўплываць на яго, спыніць ці прыпыніць гэты мігранцкі крызіс, пайсці на нейкія саступкі, каб Беларусь не страчвала тых грошай? Ну, я думаю, што кітайцы ў нейкай форме ўсё ж такі гэтыя моманты прагавораць, а можа ўжо і было нейкае тэлефанаванне з Пекіну. Так што, канешне, Лукашенко чухае патыліцу, але ж ён не любіць вельмі, ён страшна баіцца нават паказацца слабым, каб выглядала так сітуацыя, што яго, як ён кажа, нахілілі. Таму ён будзе нейкую паузу вытрымліваць, ведаючы тым болей, што і для палякаў гэта няўтульная сітуацыя, тут хто першы міргане, так бы мовіць. Ну і потым ён можа ўсё ж такі зрабіць пэўныя саступкі, такія ў такой завуаляванай, замаскаванай форме, ну, напрыклад, таго ж Пачобута выпусціць, ці нават гэтага польскага манаха Гаўла, якога нядаўна нібыта за шпіянаж схапілі, у межах гэтай угоды з Трампам, каб гэта выглядала не так, што палякі яго нахілілі, так бы мовіць, а што гэта вось я з вялікім заакіянскім лідарам рэалізую угоду і увогуле праяўляю вялікі гуманізм. Дай Бог, каб так было. Ну і мігранцкі крызіс, натуральна, што хаця многія ідуць з Расіі, але лукашэнкавыя сілавікі могуць мяжу закрыць надзейна дастаткова, іх шмат, і ёсць жа памежная зона туды так я проста. Прыклад, прабачце, я вас пераб'ю, прыклад, калі былі вучэнні зараз, там нейкі быў дзень, калі ўвогуле не было ніякіх пераходаў з Літвой. Аказваецца, можна. Так.
Здаецца, вось калі былі так званыя выбары без выбары, таксама там з тыдзень ніхто не пераходзіў мяжу, таму што не хацелася Лукашэнку псаваць гэтую карцінку. Таму гэта ўсё мае рэгуляваны характар, і я думаю, што тут Лукашенко не да нуля звядзе, але можа сцішыць, тым болей, што зімовы сезон, ён так ці іначай неспрыяльны нават для саміх гэтых мігрантаў, яны дубеюць там на холадзе, і у папярэднія гады таксама зімой заўжды быў спад. Вось гэтыя два моманты, у якіх Лукашенко можа так, не страчваючы твар, пайсці насустрач. І магчыма, нейкія зрухі тады ў гэтай сітуацыі будуць у агляднай перспектыве. Адзінае, вось чаго я баюся, што могуць аднавіць чыгуначны транзіт, таму што гэта найперш трэба, каб залагодзіць Кітай. Для Лукашэнкі гэта таксама будзе плюс, і для палякаў плюс. А вось пасажырскі пераход могуць і не адкрыць. І ў выніку крайнімі, вось найболей пацярпелымі акажуцца звычайныя людзі. І гэта, вось, канешне, будзе прыкра. Яшчэ да вас апошняе пытанне. Зусім пераходзім да іншай тэмы. Перадапошняй у сённяшнім выданні 17 верасня ў Беларусі ў чацвёрты раз адзначаўся так званы дзень нацыянальнага адзінства, прымеркаваны да гістарыяграфіі розных краін па-рознаму называюць. У Беларусі это ўз'яднанне БССР і заходняй Беларусі, для Польшчы гэта агрэсія, таму што частка заходняй Беларусі была ў складзе Польшчы. Гэта дзяржаўнае свята цяпер ужо. Скажыце, ласка, на вашу думку, ці ўдалося прышчапіць, або ці ўдаецца гэта рабіць дзяржаве, і ці беларусы ўспрымаюць гэта як свята яднання БССР і заходняй Беларусі, і ўвогуле як адзінства нацыі? Думаю, што не. Гэта не ўвайшло ў душу народу, і няма яднання, гэта і сацыялогія паказвае, хоць цяпер цяжка рабіць гэтыя даследаванні, але адмыслоўцы кажуць, што па-ранейшаму гэты вось раскол страшэнны ў грамадстве, і гэтыя полюсы адзін аднаго проста ненавідзяць. Так што ні пра якае адзінства гаворкі няма. Ну і самаўспрыманне канкрэтна гэтай даты, я думаю, што ў такой болей інтэлігентнай часткі грамадства выклікае непрыманне тое, што гэта сама па сабе дата канфліктагенная, што ў Польшчы яе трактуюць зусім іначай. І гэта ў піку палякам у немалой ступені цяперашняя ўлада беларуская прыдумала вось паставіць менавіта на 17 верасня. Маглі ж бы нейкую іншую знайсці ўжо ў рэшце рэштаў дату. Так што, і самі мерапрыемствы, ведаеце, гэта ўсё кандова, гэта ўсё па-казённаму, дубова, і тыя, хто ў іх удзельнічаюць, проста выконваюць нейкую абавязалаўку, нейкі рытуал. Гэта як і так званы дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. Фанернае свята, як я называю. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння маім госцем быў Александр Класкоўскі з інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Дзякуй вялікі. А мы працягваем нашае выданне і застаемся з тэмай 17 верасня пра прычыну, матывацыю ўладаў увядзення такога свята ў канон. Я запытаўся у Паўла Церашковіча, былога прафесара Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта, кандыдата гістарычных навук. Давайте паглядзім, што ён адказаў. Рэальная патрэба, яна абсалютна відавочная пасля падзей 20-го года, а вось калі ўсё спрабавалі нацыю аб'яднаць з дапамогай амапаўскай дубінкі, вось стала зразумела, што гэтага недастаткова. Ну і вось сталі шукаць нейкую такую падзею, якая можа нібыта аб'яднаць. Я бачу сэнс менавіта такі. Але відавочна, што вось нешта не ідзе гэтае свята. Не ўспрымаецца яно беларусамі як штосьці актуальнае. Таму здаецца, што не атрымалася. Таксама я спытаўся пра стаўленне і беларусаў да гэтага свята, у тым сэнсе, што ёсць розны гістарычны досвед у людзей, которые паходзяць з заходняй Беларусі, чые дзяды, бабулі маглі пацярпець у выніку гэтай даты, быць высланымі, напрыклад, у Сібір, быць забітымі, арыштаванымі, у іх магла быць канфіскаваная маёмасць. Хаця такое адбывалася на ўсходзе. Для ўсходнікаў ж гэта ўсё ж такі аб'яднанне БССР з той часткай Беларусі, которая была на тэрыторыі іншай дзяржавы, Польшчы. Давайте паслухаем, што пра гэта сказаў Павел Церашковіч. Мне здаецца, што сёння ўжо і што з усходу, што з захаду,
досыць абыякава да гэтага ставіцца. Ну, можа, яшчэ генерацыю раней. Так, канешне, я сустракаў людзей, якія добра памяталі, дзе была іх земля. Вось. Спадзяваліся, што калі-небудзь усё ж такі яна вернецца. Але зараз гэта ўжо ўсё вельмі далёкае мінулае. Дзесьці я чуў такое тлумачэнне, што вось чаму раней не святкавалі 17 верасня. Ну, вось дзе Савецкі Саюз не хацеў сапсаваць адносіны з сацыялістычнай Польшай, вось таму і не святкавалі. А зараз ужо можна, бо адносіны настолькі сапсаваныя, што далей уже няма куды. Мне здаецца, што гэта у тым ліку робіцца наўмысна. І калі вось паглядзець, гэта, здаецца, учора ці пазаўчора там была нейкая ідэалагічная нарада, вось, якімі там фарбамі малявалі жудасныя умовы існавання беларусаў у Польшы. Ну, зразумела, што гэта такі дзяржаўны заказ. Вось, трэба мачыць Польшу. Вось. Але калі вось, проста з гэтага тэкста выкрэсліць слова Польша, то яно настолькі ўсё вось падобна на тое, што сёння адбываецца у Рэспубліцы Беларусь. Але ўсё ж такі па факце у выніку гэтай даты Беларусь аб'ядналася, стала адной нацыяй. Ці гэта не аргумент для таго, каб у нейкім фармаце гэтая дата ўсё ж такі існавала ў нацыянальным пантэоне? Што значыць аб'ядналася? Я ўсё ж такі бы выкарыстаў тэрмін, што нас аб'ядналі. Ніхто не пытаўся вось у той час у беларусаў, хочуць яны аб'ядноўвацца ці не. Перамовы шлі паміж кім? Паміж нацысцкай Германіяй і сталінскім Савецкім Саюзе. У гэтых перамовах беларусы прымалі ўдзел. Пантелеймон Панамаренко, ён стаяў там побач з Молатавым ці не? Безумоўна, не. Нават на такім узроўні не было. Так што нас аб'ядналі, а вось у гэтым ёсць плюсы, ёсць мінусы, таму што аб'ядналі нас у таталітарнай краіне. Вось. Але, ну, по вялікаму рахунку можна знайсці такіх аб'яднанняў некалькі ў нашай гісторыі. Там, вось, падзел Рэчы Паспалітай, да? 1795 год, апошні. Ну, можна таксама сказаць, вось аб'ядналіся беларусы у межах расійскай імперіі. Ці там можна ў 14 стагоддзі, напэўна, знайсці больш-менш канкрэтную дату, калі беларусы аб'ядналіся ў Вялікім княстве літоўскім. Ну, такіх падзей было шмат. Гэта быў Павел Церашковіч, кандыдат гістарычных навук, а людзі у нашым часе пішуць ўсё ж такі, што гэта было яднанне беларусаў. Ёсць таксама такія меркаванні. Калі у вас ёсць уласнае, пішыце, калі ласка, у чат YouTube-трансляцыі. І мы падыходзім паволі да сённяшняй апошняй нашай тэмы. У сталіцы Чэхіі Празе днямі прайшоў фэст, дзень беларускай кнігі. У ім удзельнічалі беларускія выдаўцы з Чэхіі, Англіі, Канады, Польшчы. Фэст ладзіўся уласным коштам удзельнікаў, без фінансавай падтрымкі якіх-небудзь інстытуцый. У ім браў удзел і літаратар, журналіст Александр Лукашук. Мы папрасілі яго расказаць, чым адметная, важная гэтая імпрэза. Ведаеце, культура выходзіць на першы план у любой эміграцыі, якая пачынаецца як палітычная. І вот эта палітычная частка цягнецца некалькі гадоў, гады 3-4, а потым натуральна пачынае выходзіць на першы план культура. Яны не супернікі, яны дапамагаюць адна адной. Але так было і пасля кастрычніцкага перавароту, так было пасля Другой сусветнай вайны, так было і ва все гады, калі людзі эмігравалі з Савецкага Саюза. Менавіта культура гучала гучней за все. Ну а там, што гучыць, што выяўляецца, это значит, тут адбываецца жыццё, тут цэнтр, тут трэба быць. Было две імпрэзы. Ну вот беларуская частка уразіла некалькімі рэчамі. Першае, як актыўна працягваюць працаваць кнігі бібліятэкі свабоды. Адбылася новая прэзентацыя кнігі Сергея Навумчыка 1995 год, прысвечаны трагічнаму году, конечно, в палітычнай гісторыі Беларусі. Памятаеце, рэферэндум пра мову, змену сімволікі,
чого таки не адбылося в этот драматычны год. Затым адбылася выступ нашего калегі былога Змітра Бартосіка, аўтара 2 кнігаў бібліятэкі свабоды, якія зноў перавыдадзеныя, і людзі прыйшлі яго і спевы паслухаць, і кніжкі паглядзець. Вось да мяне, ведаеце, падыходзілі студэнты беларускія, выказвалі просто падзяку за тое, што на сайце свабоды яны могуць знайсці гэтыя кнігі бібліятэкі свабоды і прачытаць. Наша колішняя калега Алена Тиханович представила выдатное выданне книгу Ларисы Гениюш, и на этот раз с таким пражским цікавым контекстом, что присутные чехи, для их было вельмі шмат нового. Это книга «Птушки без гнездов», якая вышла у выдавецтве «Коммуникат» у Польши. Ну и, конечно, наш коллега Сергей Шупа, выдатный перакладчик. 2 томы новой працы Крістіна Саблеўскайце, литовский историк, написала книгу «Силва Рерум». Уже вышло, он переклал 2 томы. Это Великое княжество Литовское. У Литве она вытрымала 22 выдания. Конечно, эту книгу треба мець и прочитать белорусам. І одно пытанне апошняе тычылася таксама крызісу чытання ў свеце, а ў прыватнасці ў Беларусі таксама звязанага з тым, што ў Беларусі спынілі працу многія беларускамоўныя выдавецтвы, а да гэтага даходзіць таксама праблема, або прынамсі з'ява, калі моладзь усё часцей праводзіць час у мабільных тэлефонах, у тиктоку, яны спажываюць больш відэа. Як гэта, да чаго гэта прывядзе увогуле чытання беларускіх кніг? Александр Лукашук. Ведаеце, на этом тыдні у Амерыцы вышло даследаванне, што адбылося са здольнасцю дзяцей чытаць. Дык вось, за апошнія 12 гадоў на 40% упала здольнасць дзяцей чытаць. Не могуць чытаць кнігі. І это звязана толькі з адным феноменам, з тым, што пачалося нашэсце смартфонаў. Сёлета ўжо 36 штатаў у Амерыцы забаранілі смартфоны ў школах. І ведаеце, які эфект першых 2 тыдняў этого месяца? На 100% у шмат якіх школах подвысілася колькасць кніг, якія дзеці сталі браць в бібліятэках. Это мы были сведкамі выдатнага эксперимента, вельмі чыстага нашэсця смартфон. І зараз мы яго асэнсоўваем і з ім ведаем, што з ім рабіць насамрэч. Мазгі насамрэч і культурны чалавек можа развівацца пакуль найлепш і мацней за ўсё быць канкурэнтназдольным з дапамогай кнігі. Гэта быў Александр Лукашук, літаратар і журналіст. Я таксама нагадаю, што многія кнігі, якія прэзентаваліся на гэтым дні беларускай кнігі ў Прадзе, можна знайсці на сайце Радыё Свабода абсолютна бясплатна, паколькі гэта кнігі, якія выдавала наша радыёстанцыя, абсолютно для бясплатнага распаўсюджвання. Заходзьце на наш сайт свабода.орг, і ў раздзеле кнігі, здаецца, на самым нізе нашага сайта, вы можете іх спакойна знайсці ў фармаце PDF, спампаваць сабе на вашу прыладу, тэлефону або чыталку і чытаць у любы зручны для вас час. Гэта быў Пік Свабоды на канале Свабода Прэміум. Для вас у Прадзе працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.